Яшчэ амаль 3 тыдні ёсць беларусаўка праявіць сваю грамадзянскую пазіцыю і паставіць подпіс у падтрымку вылучэння кандыдатаў у прэзідэнты. У гэты этап электаральнай кампаніі члены ініцыятыўных групы выбаршчыкі ўключыліся актыўна. Збор подпісаў ва ўсіх кутках краіны ажыццяўляецца на пікетах па месцы жыхарства і працы грамадзян. Не адрываючыся ад працоўнага працэсу, паставіць свой подпіс за кандыдата, які варты, на іх думку, быць кіраўніком дзяржавы, маюць жыхары Прынёманя. Члены ініцыятыўных груп наведваюць арганізацыі і прадпрыемствы, даюць магчымасць кожнаму паўдзельнічаць у дадзеным этапе прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Працавалі члены ініцыятыўных груп і на прахадной аднаго з самых буйных прадпрыемстваў рэгіёна Гродна Азот. Очень важно принимать активное участие в политической жизни, так как это расширяет кругозор, также формирует стабильное и прогрессивное общество. Также важно осознавать свою значимость в политических процессах и активно участвовать в жизни своего региона и своей страны в целом. Очень важно, чтобы каждый человек принимал участие в выборах, оставлял свой голос, свою позицию, потому что мы вместе, мы общество, и важен каждый человек. Каждый должен внести свой вклад в развитие Беларуси. Збор подпісаў у падтрымку прэтэндэнтаў на вылучэнне на прэзідэнцкі пост працягнецца па 6 снежня. Нагадаем, выбаршчык павінен сам пазначыць дату і распісацца ў падпісным лісце. Кожны мае права паставіць подпіс за некалькі кандыдатур, аднак толькі адзін у падтрымку адной і той жа. Для рэгістрацыі кандыдатам на вышэйшую дзяржаўную пасаду неабходна сабраць не менш за 100 тысяч подпісаў. Хто працягне перадвыбарную гонку, стане вядома 31 снежня. У першы дзень 2025 года ў краіне пачнецца перадвыбарная агітацыя. Выбіраць прэзідэнта беларусы будуць 26 студзеня, а даць свой голас датэрмінова будзе магчымасць 21 па 25 студзеня.